Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе! Дякую всім за сумісну молитву. І дякуємо хору, конечно, за духовні співи. Сьогодні у нас такий особливий день, який називається Радовниця. Але з іншого боку, це день поминання померлих людей. І, звичайно, такі дні особливо, яны часто сустракаюцца ў царкоўным календары ў перыяд Великого посту. Ну, яны звязаны, конечно, с таким смутком, да, потому что мы вспоминаем людей, з якімі мы ўжо рассталіся, да, якіх мы не можем бачыць, не можем павітацца з ними, абняць іх, да, пагаварыць з імі. Вось. І, конечно, вось гэтая служба, яна навявае такі смутак. Вось. Але з іншага боку, радаўніца асаблівы дзень у такім разуменні. Гэта дзень, які прыходзіцца на перыяд пасхальны, на перыяд пасхальнай асаблівай радасці, калі мы вітаем адно аднаго і чуем часта у песнапеннях царкоўных, да, што Христос, да, уваскрос. І апостол Павел, і за ім уся, да, чарга святых людзей, царкоўных пісьменнікаў, святых айцоў паўтарае, што гэта не проста падзея, якая калісьці даўным-даўно здзейснілася, она мае значэнне для кожнага хрысціяніна, для кожнага наогул чалавека, да, для ўсяго чалавецтва, да, тому што Господь, да, уваскрэс першы, да, з памерлых, першынец з памерлых. Это значыць, да, гэтым шляхам пройдзе да кожнага хрысціяніна. І вот у царкоўных песнапеннях мы чуем, да, Христос, да, уваскрос з мёртвых, да, смерцю смерць зваяваў, да, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Да, альбо кандак Пасхи, да, «Аще во гроб снишел Иси бессмертнее, но адово разрушил Иси силу». Нават калі ты і сам, да, у магілу, да, сышоў, але і там ты разбурыў, да, силу пекла. Да, і таму гэты дзень, да, дзень памінання памерлых, ён мае вось гэтую назву, да, радаўніцу, да, радаўніца, корань ад слова радасць. Да, і от быў першы дзень Пасхі, светлая сядміца, конечно, мы збіраліся з роднымі, да, за столом, да, разгаўляліся, віншавалі, да, адно аднаго. І вось гэты дзень, да, радаўніца, гэта чарга пачуць вось гэтую радасць аб воскрэслым Господзе тых людзей, якія пакінулі ўжо гэты свет. Да, і таму вот мы ідзем, да, на могілкі, да, сваіх родных, молімся, вось, успамінаем, да, канешне іх, але галоўная малітва. І хацеў бы таксама адзначыць, што асабліва пахвальна і асабліва радасна, што людзі успамінаюць сваіх родных не толькі ідучы на іх магілы, але таксама прыходзячы ў храм. Да, важна, да, архі важна. Да, таму што вось гэтае уваскрасенне, якое чакае кожнага з нас, да, уваскрасенне плоці, да, цела нашага, яно здзяйсняецца менавіта праз Хрыста. Да. Гэта Христос, да, усё так уладкаваў. Да, і таму царква ім была і заснавана для таго, каб гэтую вестку, да, разнесці па ўсяму сусвету. Для гэтага былі рукапаложаны ім, да, апосталы, ім быў дадзены Дух Святы. Пасля апосталы пасля сябе пакінулі пераемнікаў, да, прадаўжальнікаў іх справы, епіскапаў, прасвітараў, свяшчэннікаў. І вось такім чынам царква жыве да гэтай пары і выконвае сваю асноўную функцыю. Да, яна павінна распаўсюджваць вучэнне Хрыстова, якое закладзена, канешне, у Евангелі, ну і прыклад жыцця кожнага хрысціяніна, які таксама апісаны ў Евангелі. У першую чаргу это жыццё самога Ісуса Хрыста. Да, і з гэтага,
да, з Евангелия, праз церкву мы и атрымліваем правильное разуменне, да, жыцця. Вось як мы павінны жыць, каб наследаваць гэтае жыццё вечнае, каб пасля усеагульнага воскресення, пасля другога прышэсця Ісуса Христа, да, увайсці з ім, да, у Царство Небеснае, у Царство, да, боскай любові. Ну, для гэтага, канешне, мы павінны устрымлівацца ад зла і рабіць добро. А вось што такое добро і што такое зло, чалавек, на жаль, сам не можа вырашыць, ну, таму што ён пашкоджаны грахом. І нават у такім паўсядзённым жыцці бывае, сутыкаешся з такімі выпадкамі, што вось чалавек нехта пакрыўдзіў, да, ён, канешне, тут скажа, да, што гэта зло, да, вось, але часта ён жыве тым, ну, такімі думкамі аб помсце, да, расплаце, да, і калі яму атрымалася зрабіць, ну, вот, ён задаволены. Але гэта, канешне, зло, да, гэта, канешне, зло. Ну, і, в прынцыпе, да, чого толькі у гісторыі чалавецтва не было. І людзі гэта, да, рабілі самае такое неймавернае зло, перакананае ў тым, што яны, да, робяць добро. Вот, каб такога не было, нам самим трэба, да, уважліва чытаць Евангелие, тлумачэнні святых айцоў, ну і, канешне, наведваць храм. Это, в прынцыпе, такое падабенство, як школы, да. Нельга быць прыкладным вучнем, да, ні разу альбо рэдка наведваючы школу. Такі добрым хрысціянінам, да, вучнем Ісуса Христа нельга быць, да, не наведваючы храм. Вось яшчэ связаныя з радаўніцай два ёсць такія скажэнні, да, царкоўнага жыцця. Ну, першае, таксама такі звычай распаўсюджаны, асабліва цэнтральнай і ўсходняй Беларусі, это такія масавыя застолі, у тым ліку са спажываннем алкаголя на магілах. Вось, ну, гэта, канешне, ну, рэч такая, ну, не сказаць, каб шкодная, але, знаеце, да, каму мы тут шкоду наносім, да, калі такое робім. Але, да, безумоўна і абсалютна ясна, што не патрэбная, да, не спачыламу, ні нам, да, ніякай духоўнай карысці яна не прыносіць. Ну, яна мае два такія карані. Першы язычніцкі, але ўжо этнографы 19 стагоддзя кажа, што ён, ну, амаль што аджыў, да, у той час, але быў адроджаны, і з гэтым другое паходжанне, другі корань звязаны, адроджаны ў 20 стагоддзі. Справа ў тым, што перад другой сусветнай вайной, да, у БССР, ва ўсходняй Беларусі, цэнтральнай і ўсходняй Беларусі, савецкая ўлада закрыла ўсе храмы. Да, там ніводнага храма не было. Вось, да, з 38-го года ўжо ніводнага храма не было. Ну і нават калі пасля вайны некаторыя з іх адчыніліся, вельмі няшмат, ну, то ўлады не дазвалялі хадзіць у іх, да, маглі быць праблемы. І вот людзі часта на магілах святкавалі Пасху, як бы і адзначалі Пасху, застолье такое, да, ну і паміналі памерлых. А вось, ну, таму, дарэчы, вось гэтая традыцыя, яна не так, дзякуй Богу, распаўсюджана там у заходняй Беларусі, дзе, ну, храмаў заставалася больш. Вось, ну, другое такое скажэнне царкоўнага жыцця і памінання памерлых – гэта штучныя кветкі. Гэта звычай, як журналісты даведаваліся, стаў распаўсюджвацца, ну, не стаў распаўсюджвацца, стаў папулярным ужо у 90-х годах. Да, і нават выпрацавалася такое апраўданне, да, славеснае, што вось жывыя кветкі для жывых людзей, ну, а штучныя, мёртвыя для мёртвых людзей. Ну, гэта, канешне, памылка, да, вот, памерлыя былі заўсёды, да, і 20, і 30, і 40, і 50, і 100 гадоў таму і больш, да, але ніякіх штучных кветак, да, ні 100, ні 300 гадоў назад не было. Ну, і, здаецца, ну, узнікла такая традыцыя, і што з ёй? А вось Міністэрства аховы прыроды вось кажа, што пад іх падліках на радаўніцу каля 1,5 мільёна людзей у Беларусі наведваюць могілкі. І гэта, ну, это правільна, да? Радасна. Людзі
добра, што яны так робяць. Але ось кожны, калі купіць па гэтаму штучнаму букетику, то атрымаецца 1,5 мільёна, а калі 2, то ўжо 3 мільёна гэтых букетикаў. Ну, оставляюць на магілах, але гэтыя кветкі, вось гэтыя букеты, яны не разлагаюцца такім натуральным чынам. Не разлагаюцца натуральным чынам. У лепшым выпадку праз 100 гадоў яны разложацца, і то на шкодныя вельмі рэчывы. Да, а у горшым выпадку нават праз 500 гадоў. І вось гэтыя рэчы, разлажэнне іх, яны вельмі ядавітыя, яны будуць атручваць і ваду, і глебу. І ў выніку вось як бы такая выглядае як бы добрая справа, да, вось памінанне, штучныя вось гэтыя кветкі, да, прынясенне гэтых штучных кветак на магілы, яны чым абарочваюцца? Ну, шкодай, да, шкодай прыродзе, шкодай, ну, нашчадкам нашым, якія пасля будуць жыць. І нават не толькі нашчадка, а нам самім, калі мы яшчэ там працягнем жыць 10, 20, 30 гадоў. Таму што гэтыя кветкі штучныя, яны разлагаюцца на мікрапластык. Ён трапляе таксама і ў паветра. І гэта адна з асноўных прычын анкалагічных захворванняў. Да, і вот як бы такая вось шкода. Таму, ну, ёсць альтэрнатыва, да, прапаноўваюць альбо высаджваць нейкія расліны, у тым ліку жывыя кветкі на магіле, ну, альбо проста жывыя зрэзаныя прыносіць. Нават калі завянуць, то невялікая бяда, гэта, ну, арганіка. Вось. І, ну, і, канешне, вось памінаючы сваіх родных, сваіх блізкіх, да, будзем ведаць, да, як правільна гэта рабіць, да, не толькі на магілах, але і ў царкве, да, з царкоўнай малітвай. Да. Па-другое, будзем старацца, каб усе нашы дзеянні, у тым ліку і вось гэтае добрае памінанне, каб яны не абарочваліся нейкім там цёмным бокам, да, не прыносілі шкоду, да, навакольнаму асяроддзю, каб вынікам іх дзеянняў было толькі добро, да, добро для ўсіх нас, добро для духоўнае добро і карысць і для нас, і для спачылых. Спасі Господі за увагу, Божага благаславення, ангела-ахоўніка, міру, добра і духоўнай карысці ўсім нам. Спасі Господі.